Вас вітае служба інфармацыі тэлерадыёкампаніі «Гомель». У студыі працуе Вольга Гайдаш. Глядзіце ў гэтым выпуску. На карысць роднай зямлі. Гомельшчына далучылася да рэспубліканскага суботніка. Лідары гаспадарак. У рэгіёне стартаваў 5-й сезон школы маладога кіраўніка. Не проста забава. У Гомелі прайшоў маштабны турнір па робататэхніцы. А зараз аб гэтым і іншым больш падрабязна. У краіне прайшоў рэспубліканскі суботнік, які аб'яднаў сотні тысяч неабыякавых беларусаў. Толькі ў Гомельскай вобласці да справы далучыліся звыш 300 тысяч чалавек. На аб'екце Мазырскага радзільнага дома працавала кіраўніцтва вобласці. Выбар лакацыі глыбока сімвалічны. У год беларускай жанчыны гэтая медустанова павінна кардынальна змяніцца. Дзякуючы агульным намаганням яна знабудзе новае сучаснае аблічча. А працоўным дэсанце, аб'ёмах работ і атмасферы вялікага свята працы. У рэпартажы Таццяны Піменёнкавай. Для Ксении Климович Мазырскі радзільны дом – гэта больш, чым проста запіс у працоўнай кніжцы. Тут кожны калідор і кожная палата напоўненыя асабістымі ўспамінамі. Менавіта тут Ксенія двойчы сама прайшла шлях да мацярынства. Таму сёння на рэспубліканскі суботнік жанчына ішла не проста выконваць працоўны абавязак. Працаваць над абнаўленнем аблічча роднай установы для яе ўсё роўна, што наводзіць парадак ва ўласным доме. Это будет прекрасно, когда будут созданы прекрасные новые условия для нашего труда, для наших детей, женщин. Будет создано все новое, прекрасное. Субботники – это прекрасное решение в плане того, что, во-первых, люди собираются все вместе, то есть, чтобы сделать хорошее дело. Да? Мы создаем будущее для наших детей, мы должны показать и преподнести детям нашу прекрасную страну чистой, красивой. Гісторыя Мазырскага радзільнага дома пачалася больш за паўстагоддзя таму. Першых пацыентаў медыцынская установа прыняла яшчэ ў 1965 годзе. Час ідзе і патрабуе максімальна камфортных умоў. Тэрміны абнаўлення для будаўнікоў канкрэтныя, а раддом павінен расчыніць свае дзверы ўжо гэтай восенню. А каб доўгачаканая падзея здарылася як мага хутчэй, да вялікай мадэрнізацыі падключыўся працоўны дэсант кіраўніцтва Гомельскай вобласці. Сёння маштаб перамен прадыктаваны асаблівай значнасцю аб'екта. Мазырскі міжраённы перынатальны цэнтр – найважнейшае звяно аховы здароўя для ўсяго Палесся. Пад апекай мясцовых урачоў знаходзяцца жыхаркі адразу 7 раёнаў – Мазырскага, Ельскага, Лельчыцкага, Нараўлянскага, Жыткавіцкага, Петрыкаўскага и Калинковицкого. Прошло совещание на уровне министра. Мы определили объемы ресурсов. Министерство возьмет на себя поставку оборудования технологического, а облсполком из двух источников, из субботника, который состоялся областной, мы уже собрали 1,5 миллиона рублей на этот роддом, и с резервного фонда облсполкома 3 миллиона для реконструкции, полной реконструкции и технического перевооружения родильного дома. Поэтому задачи поставлены, сроки определены, и к 7 ноября мы откроем здесь роддом. Пакуль у сценах радзільнага дома кіпіць работа, медыцынская дапамога застаецца даступнай і якаснай. Лагістыка прадумана да дробязяў. На час маштабнага рамонту асноўны поток цяжарных жанчын перанакіруюць у Петрыкаў. Для тых жа, каму дапамога спатрэбіцца экстрана, прадугледжаны рэзервовыя месцы ва ўстановах аховы здароўя самога Мазыра. Акрамя таго, частку пацыентаў гатовыя прыняць профільныя бальніцы абласнога цэнтра. Маршрутызацыя адпрацавана так, каб кожная маці і дзіця атрымалі необходный клопот своечасова и в полном объеме. За 2025 год в учреждении проведено 1377 родов, выполнено 353 кесарево сечения. И в год белорусской женщины для нас, для всех жителей города Мозыря и Полесского региона сделан такой большой подарок. Капитальный ремонт проводился в 2004. С того времени уже прошло много лет, и, конечно же, помещения наши морально устарели. Рэспубліканскі суботнік аб'яднаў усіх і кожнага вакол адной самай важнай мэты, бо добраўпарадкаванне населеных пунктаў і стратэгічна важных аб'ектаў – гэта не проста навядзенне парадку, гэта прамы ўклад у нашу агульную чыстую будучыню. Субботники – это такое традиционное дело в нашей жизни. У нас есть и городской, и районный, и республиканский субботник. Это очень важное государственное, считаю, дело. Мы хотим, чтобы и наш город, и наша республика процветали и были
самыми лучшими в мире. Объединяет наших людей даже на выходной день, когда могут люди выйти и поработать, и в такой хороший день, и вместе побыть. Дети должны тоже участвовать с нами, с родителями, выходить. Может, в школах это тоже должно быть преемствоваться, чтобы дети понимали, что все-таки выйти на субботник, быть, чище сделать нашу страну, наш город чище сделать. И, к труду, по-моему, все должны быть приучены даже с детства. Працоўны графік губернатара ў гэты дзень не абмежаваўся толькі фізічнай працай. Іван Крупко не змог пакінуць Мазыр без жывых зносін. Адкрыты дыялог здабыў у гэты суботні дзень асаблівы сімвалізм, бо калі кіраўніцтва рэгіёну і жыхары горада разам абмяркоўваюць перспектывы развіцця, нараджаецца не проста план дзеянняў, а той самы давер, ад якога залежыць будучыня. Тацяна Піўнёнкава, Сергей Калацэй, тэлерадыёкампанія «Гомель». Падчас рэспубліканскага суботніка работы кіпелі ва ўсіх раёнах. Жыхары гарадоў і вёсак выйшлі на вуліцы, двары, тэрыторыі прадпрыемстваў і арганізацый, каб унесці свой клад у добраўпарадкаванне роднага краю і захаваць яго культурную спадчыну. У кожным раёне былі арганізаваны масавыя працоўныя акцыі. Прыводзіліся да ладу паркі, скверы, набярэжныя, спартыўныя пляцоўкі і грамадскія прасторы. Асаблівая ўвага надавалася знакавым гістарычным аб'ектам. У Веткаўскім раёне удзельнікі рэспубліканскага суботніка працавалі над добраўпарадкаваннем гістарычнага аб'екта – палаца сядзібы халецкіх 19 стагоддзя. Яго арыгінальная архітэктура ў стылі позняга класіцызму практычна не мела аналагаў у Беларусі і суседніх краінах. Двухпавярховы палац даўно мае патрэбу ў рэканструкцыі і ў хуткім часе запланавана аднаўленне будынка і прылеглай тэрыторыі. На гэта, у прыватнасці, накіруюць частку сродкаў, заробленых падчас суботніка. Сёння жыхары раёна працавалі над ачысткай выхаду да ракі Сош. У будучым тут усталююць лавачкі і альтанкі. Выполняем работы по благоустройству прилегающей территории, вырубаем дикорастущую поросль, убираем бытовой мусор. Количество людей, участвующих, около 70 человек. Это наш уже второй субботник на этом месте, был областной. Сейчас и республиканский, работы достаточно, и дальше будем проводить работы, чтобы довести объект до конца. У Гомельскім раёне прадстаўнікі ўпраўлення капітальнага будаўніцтва галіновых камітэта разам з моладдзю раёна працавалі на добраўпарадкаванні вакол новабудоўлі. Шматкватэрны дом па вуліцы Маладзёжнай у вёсцы Сеўрукі амаль завершаны. Удзельнікі суботніка добраўпарадкавалі прылеглую тэрыторыю. На сёння тут ужо паўнавартасная 7павярхоўка, у якой 12 кватэр арэндныя. Жыллё з камфортам, праведзена індывідуальнае ацяпленне, поўнасцю выкананы патрабаванні безбар'ернага асяроддзя. Ужо хутка сюды заселяцца работнікі і маладыя спецыялісты гомельскай птушкафабрыкі, агрокамбіната і раённых устаноў адукацыі. Началось строительство в ноябре, в конце ноября месяца. Планируется в первых числах мая вводиться. На данный момент на доме практически внутри закончены все отделочные работы. Производятся пусконаладки. Пришла сюда внести свой вклад в полезное дело. Облагораживаем территорию для того, чтобы в будущем здесь могли жить молодые специалисты, такие как и я. Журналісты тэлерадыёкампаніі «Гомель» сёння не абмежаваліся толькі асвятленнем падзей. Калектыў уліўся ў агульнарэспубліканскі працоўны марафон. Замест дзелавых касцюмаў – рабочая вопратка. У руках – пэндзлі і пілы. Субботник – это прекрасная традиция, которая дарит каждому, кто принимает в нем участие, ощущение важности работы, которую делает вся страна. Сегодня республиканский субботник вышли сотни тысяч человек для того, чтобы вместе сделать нашу страну лучше, краше. Это важно для сплочения нации, для сплочения семей, для сплочения маленьких коллективов. Сегодня мы видим, как приходят с детьми, с женами сотрудники, для того, чтобы вместе потрудиться, показать, вот мы все вместе здесь, потому что мы любим свою страну, любим Беларусь. Рэспубліканскі суботнік у рэгіёне – яскравае сведчанне адзінства і адказнасці грамадзян за будучыню сваёй краіны. Ва ўсіх раёнах адчуваўся агульны настрой – працаваць на карысць грамадства, берагчы гістарычную спадчыну і будаваць новыя аб'екты, якія будуць служыць людзям. Тым часам парк фестывальны ў савецкім раёне Гомеля змяняе выгляд літаральна на вачах. Спецыялісты прадпрыемства «Чырвоны гваздзік» ачышчаюць возера. Са дна і берагавой лініі дастаюць глей, лісце і смецце. Адрамантаваны прыступкі і пешаходны масток. Абсталяваны пад'езд да царквы святога архангела Міхаіла. Вядзецца монтаж сістэмы асвятлення. Адначасова наводзяць парадак і навокал. У бліжэйшы час прывядуць у парадак фасады дамоў і прыпыначныя пункты. Работы плануюць
завяршыць на наступным тыдні. Данные работы проводятся для комфортного пребывания гомельчан и жителей Советского района на территории парка Фестивальный. Преобразится парк Фестивальный и будет одной из главных точек притяжения на территории Советского района. 26 красавіка у 40-ю гадавіну аварыі на ЧАЭС у скверы выратавальнікаў побач з паркам адкрыць памятную кампазіцыю. Да дня перамогі на кургане славы з'явілася светладыёдная падсветка. Працягваем выпуск. Сёння ў Мазыры старшыня гомельскага аблвыканкама Іван Крупко правёў сустрэчу з грамадзянкай, якая 14 красавіка прыходзіла на асабісты прыём. Тады жанчына прасіла садзейнічання ў вырашэнні канфлікту з суседзямі, якія шумяць у цёмны час сутак. Пры гэтым у жыхаркі райцэнтра назапасілася яшчэ каля 20 пытанняў рознага характару. Іван Крупко даручыў кампетэнтным службам дэталёва разабрацца ў кожным пункце, папярэдне выкладзеным заяўніцай пісьмова. Сёння старшыня аблвыканкама сустрэўся з мазыранкай паўторна, каб падвесці вынікі праверкі. З суседзямі, на якіх скардзілася жанчына, праведзена тлумачальная работа. Разам з тым, увагу грамадзянкі акцэнтавалі і на літары закона. У прыватнасці нагадалі аб адказнасці за загадзя ілжывы выклік супрацоўнікаў міліцыі. Што тычыцца астатняга спісу пытанняў, па іх у ходзе сустрэчы дадзены вычарпальныя тлумачэнні, у тым ліку і ў афіцыйнай пісьмовай форме. У Гомельскай вобласці стартаваў 5-й адукацыйны праект «Школа маладога кіраўніка». Яго удзельнікі, спецыялісты і кіраўнікі арганізацыі аграпрамысловага комплексу рэгіёна. Усе яны ўжо ўвайшлі ў рэзерв кіруючых кадраў і разлічваюць павысіць кваліфікацыю, каб стаць паспяховымі кіраўнікамі. На адкрыцці праекта старшыня мазырскага райвыканкама Алена Паўлешка расказала пра поспехі і дасягненні раёна. Асноўную ўвагу надала сельскай гаспадарцы. Дзяўчынам-удзельніцам уручылі падзякі і граматы ад Беларускага саюза жанчын. Праграма праекта разлічана з сакавіка па верасень і уключае тэарэтычныя і практычныя заняткі. Першы выезд новага набору адбыўся ў камунальным сельскагаспадарчым прадпрыемстве «Слабадское» імя Леніна. Кіраўнік гаспадаркі Юрый Бажанкоў удзельнічаў у праекце з першага набору. Ён адзначыў, што ў кожнага чалавека ў жыцці быў свой настаўнік, якога ўспамінаюць з цеплынёй і падзякай. Як я учился, мне в жизни так случилось, что попадались хорошие руководители. В частности, это дворник Владимир Андреевич. Он сумел научить, наверное, сумел сказать то, что надо было. Поэтому, а сегодня это, наверное, самое главное. Слушать и видеть, что ты будешь делать завтра. Вот это сегодня основная роль руководителя, который потом возглавляет любое предприятие. Руководители, которые приходят, потом приезжают некоторые, те, кто учились у меня. Первый это был казак Александр Владимирович, он сегодня возглавляет «Зеленочи». Некоторые возглавляют сегодня уже районы, поэтому, учиться надо всегда. И самое правильно, когда эта практика потом идет на пользу в этих хозяйствах. Курсанты на вучобу 2026 ускладаюць вялікія спадзяванні. Аб'ядноўвае іх агульная мэта – стаць паспяховым кіраўніком паспяховай гаспадаркі. Пример, куда стремиться, куда развиваться и двигаться хозяйством более низкого уровня. Я надеюсь, здесь мы многое сможем почерпнуть, что в дальнейшем позволит и таких же результатов и нам достичь. В качестве руководителя работаю 2 месяца. Сюда записался для чего-то нового, чтобы что-то знать и чтобы понимать весь процесс производства. Мясо, молоко и так далее. И, для этого и буду учиться. В Мозырском районе есть чему много поучиться. В основном животноводство мне интересно. Все как профилактории на сегодняшний день устроены, потому что это же программа, получается, губернатора. И это посмотреть, узнать и применить в своем районе. Наперадзе паўгода тэарэтычных заняткаў і працы разам з вопытнымі кіраўнікамі самых паспяховых гаспадарак рэгіёна. Задача праекта не толькі перадаць веды, але і навучыць думаць як кіраўнік, стратэгічна прымаць рашэнні, зыходзячы з рэальнага жыцця калектыву і эканомікі гаспадаркі.
Для гульні ў футбол не абавязкова быць прафесійным футбалістам. Дастаткова запраграмаваць робота. Менавіта з такімі нетрывіяльнымі задачамі паспяхова спраўляліся юныя вынаходнікі на 9-м рэспубліканскім турніры па робататэхніцы «Робагест». У гэтым годзе ў рамках спаборніцтваў таксама прайшоў маштабны конкурс інавацый для сельскай гаспадаркі і жывёлагадоўлі Беларусі «Агравектор». Падрабязнасці ў рэпартажы Дар'і Дрожжа. У 10-летнего Саши Евстафьева нелегкое задание – за 1,5 часа собрать и запрограммировать робота, который затем пройдет полосу препятствий. И без трудностей не обошлось. Сначала я собирал того, который я собирал до соревнований, но он оказался нерабочим из-за того, что у него был задний привод. Поэтому я его пересобрал, и получилось что-то вот такое. Мы этого робота испытаем и надеюсь, что что-нибудь с ним получится сделать. Саша справился. И таких героев на площадке сотни. Артем Страдомский и Даша Тиковец тоже показали себя отлично. Сегодня они демонстрируют своего робота, агента 007. Его миссия глобальная – спасти мир. Ну или хотя бы в кратчайшие сроки пройти маршрут. Разработкой ребята занимались с сентября. Датчики цвета обеспечивают езду по линии. Это глаза нашего робота. Датчики расстояния помогают нам объезжать кирпич и ездить в зоне. В задней части робота у нас установлен свинцовый утяжелитель. Это обеспечивает спуск с горки и качели. Колеса у нас сделаны из силикона по запросам от нас старшим ребятам. За 9 лет областной турнир по робототехнике значительно вырос в масштабах. На площадке более 400 участников только из нашего региона, которые соревнуются в 22 компетенциях. Это и технологии беспилотных летательных аппаратов, и мобильная робототехника, и лего-моделирование, и, конечно, робофутбол. Для сравнения, в первом областном турнире в 2017 году было в 4 раза меньше участников. А в этом году, чтобы разместить всех, потребовалась площадь в 2000 квадратных метров. Цель турнира по робототехнике, как и любого другого конкурса, это объединить единомышленников на одной площадке. Ребят, которые в будущем выберут себе инженерные специальности и принесут пользу своему государству. У нас 120 победителей. Практически каждый третий сегодня уйдет с дипломом. А победители первые места будут представлять на следующий выходный в честь Гомельской области в республиканском турнире по робототехнике. Поэтому пожелаем им удачи. Отдельное направление – конкурс инновационных разработок «Агровектор». Проекты талантливой молодежи призваны сделать сельское хозяйство конкурентоспособным и укрепить продовольственную безопасность. Тематика – импортозамещение. Инновационные разработки в производстве техники, кормов и ветеринарных препаратов. Представлено 24 проекта, которые помогут Беларуси обеспечивать себя продовольствием. Менять аграрную отрасль здесь готовы уже сегодня. Проект называется «Система транспортировки с функцией дистанционного управления и видеонаблюдения». Его главная функция – это транспортировка грузов на грузовой платформе, которая расположена сверху робота, и выполняется видеонаблюдение при помощи камеры спереди. Он может применяться на любых производствах, больше в агропромышленном комплексе, то есть для перевозки удобрений каких-нибудь. Перспективных разработчиков здесь увидят будущие инвесторы и партнеры. Конкурс проводится детским технопарком совместно с белорусской IT-компанией «Элитсофт». Компания «Элитсофт» уже не первый год организует крупные конкурсы и становится генеральным спонсором крупных конкурсов. Мы нацелены на поиск инновационных проектов, на поиск талантливой молодежи, на поиск талантливых разработчиков. Это не просто найти человека, который много знает и много умеет. Это найти человека, который принесет реальную пользу обществу сегодня. Пока участники спасали мир алгоритмами, самые маленькие гости проводили время в творческой атмосфере. Телерадиокомпания «Гомель» организовала пространство, где раскраски с символами страны, созданные в рамках телевизионного проекта «Дети рисуют Родину», разлетались мгновенно. Радуем маленьких гомельчан, маленьких будущих программистов, в том числе и раскрашивать. Тем более у нас раскраски непростые, они очень современные, потому что можно, например, пройти по QR-коду и научиться рисовать зубра. Вот, вместе с ведущими нашей программы «Дети рисуют Родину». Хорошее настроение гостей и участников с помощью музыки и конкурсов поддерживали ведущие радио «Гомель-ФМ». У нас «Л» такое закругленное. Это не сильно на «Л» похоже, это больше на «П», мне кажется. Вот это на «П» похоже. Вот так динамично, весело, с настоящим энтузиазмом создается будущее нашей страны. Потому что за каждым успешным проектом всегда талантливый человек. Дарья Дрожжа, Ольга Коновалова, Владислав Козлов, телерадиокомпания «Гомель».
Православная царква закликае нарадаўніцу не пакідаць ежу на магілах. Прадукты прыцягваюць жывёл і выглядаюць як смецце. Замест гэтага рэкамендуецца прыбраць магілу і памаліцца. У гэтым годзе радаўніца прыпадае на 21 красавіка. Дзень памінання памерлых – адно з самых старажытных славянскіх святаў. Яно бярэ пачатак яшчэ ў язычніцкай традыцыі, звязанай з культам продкаў. Так, па адной з версій, у аснове назвы ляжыць слова «радасць». Аднак ёсць і меркаванне, што яно пайшло ад слова «род». Зараз у гэты дзень праваслаўныя хрысціяне моляцца ў храмах аб выратаванні душ сваіх родных і наведваюць могілкі, каб паведаміць памерлым блізкім аб воскресенні Збавителя. Нельзя такое торжество большое устраивать, там нельзя наносить туда мусор, оставлять там какие-то вещи. Как такая традиция нестись куличи и яйца. Церковь говорит, что мертвым это уже не нужно, вот эта еда, а мертвым нужна наша с вами молитва. И вот желательно, конечно, на кладбище помолиться без этих лишних приношений, потому что и с точки зрения церкви это запрещено, но и с точки зрения уже какое-то отношение к тем людям, которые работают на кладбище, наводить порядок им очень трудно после таких шумных больших посещений. Таксама замест пластикавых букетаў, якія шкодзяць прыродзе, лепш прынесці на могілкі жывыя кветкі. Заўтра ў Гомелі адбудзецца першы велапрабег. Збор удзельнікаў у раёне вуліцы Лангі 5. Старт запланаваны на 10 гадзін раніцы. Маршрут будзе праходзіць па вуліцах Лангі, Савецкай, Хатаевіча, далей выхад на ўсходні абход, вуліцы Каменшыкава і Мазурова. А фінішаваць удзельнікі будуць ля палаца водных відаў спорту. Арганізатары абяцаюць, гэта будзе не проста масавы старт, а спартыўнае свята для ўсіх, хто шануе здаровы лад жыцця і хоча актыўна правесці раніцу выходного дня. Это будет масштабный праздник здоровья, объединяющий сотни энтузиастов. Участникам предстоит проехать по живописным улицам города Гомеля, популяризируя активный образ жизни, экотранспорт. Велопробег обычно у нас собирают разные поколения, от молодежи до опытных велосипедистов, школьники, студенты, предприятия выходят массово. Это мероприятие отлично зарядит энергией и поможет начать новый сезон с позитивным настроем. Дарэчы, агульнагарадскі веларух набірае папулярнасць. Да прыкладу, летась колькасць удзельнікаў велапрабегу склала больш за 5000. Гэтыя і іншыя навіны вы можаце знайсці ў нашым тэлеграм-канале, а таксама на сайце ў інтэрнэце па адрасе tvrgomel.by. На гэтым выпуск завершаны. У студыі для вас працавала Вольга Гайдаш. Усяго добрага і да сустрэчы ў эфіры.